Прывітанне! Вы слухаеце выпуск інтэрнэтнай біблійнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтым выпуску я намерваюся далей разам з вами знаёміцца з тым, што Біблія называе пабожнасцю. Таксама ў некаторых беларускіх перакладах Бібліі мы знаходзім другі варыянт гэтага тэрміна слова «набожнасць». Значэнне адно і тое ж самае, у залежнасці ад таго, якую ж з розных беларускіх версій Бібліі чытаеш. Напрыклад, апостол Павел напісаў свайму супрацоўніку Тимофею: «Паганных і бабскіх баек цурайся, але практыкуйся ў пабожнасці, бо цялеснае практыкаванне мала карыснае, а пабожнасць на ўсё карыснае, маючы абяцанне жыцця цяперашняга і будучага». Слово «практыкуйся» можна было перакласці на іншыя словы, як «трэніруйся», «дысцыплінуй самога сябе». Значыцца, калі мы жадаем расці ў хрысціянскай духоўнасці і адданасці Богу, то мы мусім прыняць на сябе тую частку адказнасці, што перадаецца нам. Гэта наша адказнасць перад Господам Богам. Ёсць і той іншы бок, паводле якога мы спадзяёмся на Бога, на ягоную сілу і здольнасць, што дзейнічае ў нас вернікаў Христовых. Запрашаю праслухаць сённяшнюю праграму «Добрая вестка», гаворыць Юрый Рапецкі. Біблія заяўляе, што наш Творца Бог дбае пра нас людзей, гледзячы на нас як цэлы чалавечы род і асобных людзей. У адных з самых знакамітых месцаў Бібліі мы чытаем, што Бог палюбіў нас і даказаў сваю любоў, паслаўшы свайго Сына Ісуса Хрыста на зямлю дзеля нашага збаўлення. Сказана далей на старонках новазапаветных дабравесцяў і пасланняў, што мы павінны ўвераваць ды прыняць Хрыста за свайго збаўцу і ў выніку таго перажыць духоўнае атраджэнне для новага жыцця тут на зямлі, але таксама у будучым пазамагільным жыцці. Біблійныя дабравесці расказваюць пра Хрыста, які дазволіў іерусалімскім уладам яго арыштаваць і засудзіць на карную смерць укрыжаваннем, нягледзячы на тое, што ён ніякага грэху не ўчыніў. Ён гэтым чынам стаўся тою неабходнаю ахвяраю за нашыя грахі, каб нам атрымаць прабачэнне і ўвайсці ў Божае царства.
Аўтары біблійных кнігаў, такія як апостолы Павел, Ян, Пётра, Якаў, падрабязней тлумачыць пра неабходнасць Христовай смерці на крыжы і вынікі для тых, хто, пачуўшы пра яго і ягоную ахвярную смерць, верою прынялі ды прыстасавалі сабе ўсё гэта як Божий дар збаўлення. Пры прызнанні сваёй грэшнасці і верванні ў Хрыста як збаўцу, чалавек прымае першы крок да Бога і Хрыста. Але Біблія далей заклікае нованаверненага ўзрастаць і паглыбляцца ў веры і з цягам часу ўсё больш і больш праяўляць хрыстападобныя рысы характару. Так піша апостол Павел у пасланні да Эфесянаў, кажучы: «Дык малю вас хадзіць дастойна паклікання, якім вы пакліканы, з усёй пакорай розуму і ціхасцю, з доўгацярплівасцю, церпячы адзінага з любоўю. Трэба адкінуць ранейшы лад жыцця старога чалавека і апранацца ў новага чалавека, які створаны паводле Бога у праведнасці і святасці праўды». З чаго складваецца хрысціянскі духоўны рост? Што павінна адбывацца ў жыцці веруючага, які развіваецца ў хрыстовай духоўнай сталасці? Розныя месцы ў Святым Пісанні адказваюць на гэтае пытанне. У гэтай гутарцы мы звернем увагу на словы апостола Паўла ў пасланні да Галятаў, дзе пішацца: «Плод духа», і тут жа маецца на ўвазе плод Духа Святога, ёсць любоў, радасць, супакой, доўгацярплівасць, ласкавасць, добрасць, вера, ціхасць, самастрыманасць. І да гэтага спісу мы маглі б дадаць яшчэ іншыя рысы характару, як пабожнасць, пакорнасць, спачувальнасць, уважлівасць, сумленнасць, мужнасць і пастаянны рост у хрысціянскай міласарнасці. Гэты спіс ужо паказвае, што большасць нас не скажа, што мы дасканала і паўторна праяўляем усе прыгаданыя рысы. З аднаго боку, так яно і ёсць, але з другога мы прызнаем, што такія якасці павінны з цягам часу паяўляцца, развівацца і паглыбляцца ў нас і праяўляцца нашымі думкамі і ўчынкамі. Апостол Пётра пацвярджае, што такое жыццё зусім магчымае, дзякуючы таму, што мы атрымліваем сілу і здольнасць на практычнае хрысціянскае жыццё ад самога Бога. Вось словы ягоныя на гэты конт. «Ласка вам і супакой няхай памножыцца ў пазнанні Бога Ісуса, Господа наша, як боская моц ягоная падаравала нам усё дзеля жыцця і пабожнасці, праз пазнанне таго, хто паклікаў нас славаю і цнотаю, праз якія падараваны нам найвялікшыя і каштоўныя абяцанні, каб праз іх сталіся вы супольнікамі боскае прыроды, пазбегнуўшы грэшнай сапсаванасці ў пажадлівасцях, якія ў свеце». З гэтых словаў даволі ясна, што пабожнае жыццё зусім магчымае, калі мы Бога пазнаём і яго слухаемся. Бога і Хрыста мы пазнаём чытаннем Святога Пісання, і тут жа мы пачынаем праяўляць рысы боскага характару. Але для гэтага кожны з нас мусіць немала папрацаваць над сабою, са спадзяваннем на Господа і з просьбай ягонай дапамогі. Толькі такім чынам мы з цягам часу становімся ўсё больш пабожнымі, але гэта не лёгкі працэс, што трывае ўсё жыццё. Заўсёды нам трэба тым больш развівацца і паглыбляцца ў хрысціянскай духоўнасці, бо гэты працэс ніколі не спыняецца, але працягваецца да моманту нашага адыходу зямнога жыцця. Хоць гэта цяжкая праца над сабою, мы можам і павінны імкнуцца да той боскай святасці, і гэта мы робім, трымаючыся некаторых асноўных прынцыпаў. У чым яны заключаюцца? Перш за ўсё, трэба памятаць, што духоўны рост адбываецца з двух бакоў. Бог дае нам перамогу над нашымі грахамі і памылкамі,
Бо, як мы толькі што пачулі з ліста апостола Пётры, Бог падзяляецца з намі сваёй прыродай, каб мы маглі карыстацца ягонай сілай і здольнасцю на пабожны вобраз жыцця. Нам трэба таго прасіць, але таксама трэба верыць, што калі мы просім у яго духоўнай сілы і дапамогі, ён адказвае і надзяляе нас сваёю мудрасцю, што і спрыяе святому вобразу жыцця. З гэтага мы таксама разумеем, што для праведнага жыцця нам патрэбная Гасподняя сіла і здольнасць. Але, як я ўжо казаў, ёсць і другая старана. Менавіта, што мы таксама ад сябе нясём перад Богом поўную адказнасць за свой духоўны рост. Мы павінны быць гатовымі прымаць усе адпаведныя крокі, якія будуць спрыяць нашаму духоўнаму прагрэсу. Існуе і працуе Божы Бог. Але таксама мы бяром на сябе адказнасць за свой духоўны рост. Так і сказано ў Святым Пісанні, словы апостола Павла. Так што, улюбёныя мае, як вы заўсёды слухаліся, не толькі калі я прыходзіў, але шмат больш цяпер, у адсутнасць маю, са страхам і трымценнем здзяйсняеце збаўленне сваё, бо Бог ёсць той, які дзейнічае ў вас паводле ўпадабання свайго, каб вы хацелі і дзейнічалі. Бог падмацоўвае тое жаданне па ім у нас і дапамагае нам у барацьбе з грахом. А ці мы гатовыя прыняць на сябе поўную адказнасць у змаганні супроць персанальных грахоў і гэта рабіць для далейшага развіцця ў пабожнасці? Памятаем, што адказнасць застаецца за намі. У жаданні развівацца ў пабожнасці мы мусім задаць сабе асноўнае пытанне. Дзеля чаго трэба развівацца ў пабожнасці? Што тут жа можа служыць разумным падахвочваннем або стымулам? Мне здаецца, што сапраўдным стымулам можа быць толькі нашае прызнанне, што жыць для Бога і ягоных мэтаў ёсць найважнейшая справа жыцця. Інакш кажучы, наша прыхільнасць да Бога і данасць ягонай працы тут на зямлі. Вось гэта найважнейшае ў параўнанні з усімі іншымі рэчамі, якімі дадзена нам займацца. Господ мусіць быць самай галоўнай асобай у нашым жыцці. А гэта значыць, што мы яго баімся ў тым добрым, станоўчым сэнсе і жадаем больш за ўсё іншае яму дагаджаць. Бог сапраўды дастойны такой павагі і паслухмянасці з нашага боку. Ён нас стварыў і даў нам жыццё. Наша наймацнейшая прыхільнасць можа быць толькі да яго. Христос даў ясны адказ на пытанне, пастаўленае адным кніжнікам, якое першае з усіх прыказанняў або запаведзяў. Адказ Христоў. Слухай, Ізраіль, Господ Бог наш, Господ адзіны. Любі Господа Бога твайго, усім сэрцам тваім, усёю душою тваёю, усім разуменнем тваім і ўсёю моцаю тваёю. І другое, падобнае да яго, любі бліжняга свайго, як самога сябе. Іншага прыказання, большага за гэтае, няма. Любоў і поўная прыхільнасць да Бога служаць самым салідным імпульсам для нашай адданасці біблійнай пабожнасці. Сказаўшы ўсё гэта, дазвольце мне дабавіць наступнае. Хоць жыць для Бога і ягоных мэтаў для нас займае цэнтральнае месца ў нашых думках і намерах, мы таксама разумеем, што павінны даглядаць і займацца звычайнымі патрэбамі нашага зямнога жыцця. Трэба жыць, знайсці працу, зарабляць сродкі, каб выжываць. Мы нарадзіліся ў сваіх сем'ях. Калі былі дзецьмі, то бацькі нас даглядалі, кармілі, апраналі і падтрымлівалі нас у школьным навучанні і своечасова адправілі нас на незалежнае і самастойнае жыццё. Многія з нас жэняцца або выходзяць замуж і пачынаюць сваю сям'ю. Сустракаемся з усялякімі патрэбамі, і кожны з нас мусіць прыняць на сябе сваю адказнасць за такія рэчы. Ці гэта значыць, што такія пытанні неяк застаюцца на другім плане,
а справа нашага духоўнага росту на першым? Я таго ж погляду, што наш духоўны рост афармляецца на фоне нашага штодзённага жыцця ў сям'і, на месцы працы, у адносінах з іншымі людзьмі. Мы Бога шукаем, калі выдзяляем ім час і чытаем ягонае слова і просім у яго мудрасці, як прыстасоўваць свой духоўны рост да тых нармальных штодзённых сітуацыяў, якімі займаемся у сямейным жыцці з дзецьмі, з братам або сястрой, з бацькамі і нават у асяроддзі па-за сценамі свайго дома. Вера ў Бога мусіць праяўляцца ў тым, як мы адносімся да сваякоў і чужынцаў. І ва ўсім гэтым мы мусім прасіць кіравання ў Бога, каб мы па ягонай волі ставіліся да сваякоў і людзей па-за сценамі нашых дамоў, так як трэба. І як мы ўжо пачулі словы самога Хрыста, трэба любіць Бога і іншых людзей. Ці гэта мы робім? Такое пытанне мы мусім задаваць сабе кожны дзень. Святое Пісанне падахвочвае ўсіх веруючых у Хрыста праяўляць боскія рысы характару ва ўсіх справах жыцця. У пасланні да Эфесянаў, напрыклад, мы сустракаем такую параду: «Будьце ж адзін да аднаго добрымі, спагадлівымі, прабачаючы адзін аднаму, як і Бог у Хрысце прабачыў вам. Дык будьце пераймальнікамі Бога, як дзеці улюбённыя, і хадзіце ў любові, як і Христос палюбіў нас і выдаў сябе за нас, як дар і ахвяру Богу, на водар салодкі». І апостол тут жа далей дадае: «Вы былі некалі цемрай», у сэнсе грэшнікаў, якія ўчынялі іншым зло, «а цяпер вы святло ў Господзе. Хадзіце ж, як дзеці святла». Это значыць, яны павінны цяпер рабіць толькі добрыя рэчы іншым. Бо плод духа, і тут жа маецца на ўвазе плод Духа Святога, які жыве ў веруючым і кіруе ім, ёсць ва ўсякай добрасці і праведнасці і праўдзе. Выпрабоўвайце, што падабаецца Богу, і не ўдзельнічайце ў бясплодных справах цемры, а лепш дакарайце. Паважаныя слухачы, калі мы лічым і называем сябе хрысціянамі, давайце паразважаем пра саміх сябе, кожны паасобку пра сябе. Ці тое, што мы сёння вычыталі з пасланнем апостола Паўла, бачныя ва думках і намерах і ўчынках перад Богам і іншымі людзьмі. Ці я хоць сёння нечым праявіў Божую любоў сваімі меркаваннямі, дзеямі перад сваякамі, супрацоўнікамі або знаёмымі? Божая любоў, зразумела, развіваецца ў кантэксце майго звычайнага жыцця у сям'і сярод іншых людзей, з якімі я сустракаюся і раблю тое ці другое. Калі праявілася, то дзякаваць Богу, што Дух Святы дапамагае табе развівацца ягонай любові да яго і іншых. А калі не, то вось тут жа мы павінны спыніцца і падумаць аб тым, што мы сказалі, якую рэакцыю далі на іншым, якія кепскія рэчы мы зрабілі перад Богам і іншымі. Так, такія моманты паказваюць, да якой ступені мы аддадзеныя і прысвечаныя біблійнай пабожнасці. Памятаем, што Бог заклікае нас да практычнай пабожнасці і любові. Это павінна з цягам часу развівацца і ўмацоўвацца ў нас. Так, не заўсёды мы будзем праяўляць боскія рысы характару. І калі грашым, то можам паспавядацца перад Господам і папрасіць у яго не толькі прабачэння, але таксама дапамогі таго грэху не паўтараць. Хай дапаможа Господ кожнаму верніку і верніцы, якія слухаюць перадачу, усё гэта зразумець і з кожным днём тым больш вучыцца, як далей узрастаць у біблійнай пабожнасці. Дапамажы нам у гэтым жа, Господзе Божа. Амен.
Паважаныя сябры, шчыра дзякую за тое, што ўзялі пад увагу мае думкі пра даволі важную тэму нашага развіцця ў пабожнасці. Усякі раз, калі думаеш о практычных кроках, якія ведуць нас да поўнай пабожнасці, то прыходзіш да высновы, што гэта даволі цяжка. Гаварыць пра неабходнасць развівацца ў гэтай рысе характару, вось гэта адна рэч. Гаварыць пра такую рэч лягчэй, чым яе ажыццяўляць сваім разважаннем, меркаваннем і ўчынкамі. Трэба прасіць у Господа той мудрасці і ўнутранага духоўнага падмацоўвання для прагрэсу. Так і зробім. Памолімся. Господи Божа, мы пачулі сёння пра патрэбу любіць Цябе і іншых дзяцей. Твоё слово заклікае нас шукаць Цябе і жыць паводле Тваіх запаведзяў. Господи, без Цябе росту Тваёй пабожнасці проста немагчыма. Нам патрэбная Твая ўнутраная сіла, мудрасць, кіраванне, падмацоўванне. Просім усяго гэтага, Господи Божа. Ты ведаеш сітуацыю кожнага, хто слухае гэтую перадачу. Я прашу, каб Ты дапамог кожнаму, хто, пачуўшы сказанае падчас гэтай перадачы, звярнуўся да Цябе са сваімі просьбамі. І таму ж Ты, Господзе, адкажы. Мы памятаем словы псалма спевака, які засведчыў: «Я шукаў Господа, Ён адказаў мне. І ад усяго, чаго я баяўся, выратаваў мяне. Глядзіце на Яго і зыходзьцеся да Яго, і абліччы вашыя не будуць у ганьбе». Убогі клікаў, і Господ пачуў яго, і збавіў яго ад усіх трывогаў ягоных. Паспытайце і ўбачыце, які добры Господ. Шчаслівы той чалавек, які ў ім мае надзею. Господи, дапамажы кожнаму з нас шукаць Цябе, адчуваць Твой дотык. Мы тыя ж убогія, якія клічуць Цябе. Наша патрэба ў Тваёй мудрасці і здольнасці станавіцца больш падобнымі да Цябе, як у мышленні і характары, так і ў паводзінах. Загадзя выказваем Табе удзячнасць за дапамогу і падмацоўванне ў духоўнай барацьбе з грахамі і ў далейшым развіцці ў Тваёй пабожнасці. Усё гэта просім у імя нашага вялікага збаўцы і Господа Ісуса Христа. Амен. Паважаныя сябры, шчыра дзякую за ўвагу. Спадзяюся, што сённяшнія думкі і тлумачэнні паслужылі вам падбадзёрваннем і суцяшэннем. Жыць сапраўдным хрысціянскім жыццём не ёсць марнай рэччу, а вялікім добраславеннем, бо гэта прынясе прыемныя вынікі цяпер, пакуль мы тут на зямлі, але таксама ў замагільным жыцці, куды мы ўсе накіроўваемся. Зычу вам і вашым Гасподніх найдабрэйшых добраславенняў і ўсякага шчасця. Вашым вядоўцам праграмы «Добрая вестка» быў Юрый Рапецкі. До новай сустрэчы!